Аграфена, адчыні! Гэта я, Зазыба! Ты як даведаўся, што я тут? Зарок адсюль пролетела. Ну, а по правде? А по правде Бабиновицкий Хоня местечку сказал. Сказаў, што я ў Мамонаўцы? Адкуль ён мог ведаць? Про гэта я сам здагадаўся. Ой, добра. А то я ўжо грэшным делам подумаў. Да ты праходзь. Сядай. Ну, як справы, намеснік? Што новага? Нового? Нового много. Лічы, што ўсё новое. І самае першае, што ты цяпер ужо не старшыня, я не намеснік, таму што калгаса няма. А не паспяшаліся вы яго распусціць? І я гэтак жа думаў. А пасля бачу, самы час. Асабліва, калі ўлічыць, што камендант таксама сваё незадавальненне выказаў нашай спешкаю. Нават проработку учыніў мне на нарадзе. А што за нарада? Да немцы збіралі ў Бабіновічах старостаў, паліцэйскіх, старшынь калгасаў, дзе яны засталіся яшчэ. Ну і раіліся, як ладзіць новы парадак. Ну, а ты пры чым тут? Ты ж не староста і не паліцэйскі. Нават не старшыня калгаса. І я так лічыў. Але комендант не поверыў. Таксама выклікаў, да і кажа пры ўсіх, што мы заняліся самаўпраўствам, падзяліўшы калгасную маёмасць. Пагражаў, што будзе расследаваць гэтую справу. Так што ні адзін ты не здаволены. Ну, комендант гэта адно, а я другое. На гэта ёсць рашэнне калгаснага праўлення. Протокол складзены, каб падзяліць пасевы і раздаць маёмасць. Але не на саўсім, а толькі на захаванне калгаснікам да прыходу чырвонай арміі. Нешта я раней не чуў такой дырэктывы. Што, новая поступила? Праўленцы самі рашылі так. З тваёй дапамогай, канешне. А то як жа? А што я табе казаў? Загад быў знішчаць. Усё знішчаць. Не захоўваць, а знішчаць. Думаеш, немцы дурні? Не адшукаюць, што і дзе вы пахавалі. Я і сам некалі пры раскулачванні шукаў. Ведаю. Ну, што знойдуць, а што і не. Вось-вось. Дарэчы, я размаўляў з Маштаковым. Ён таксама не гаварыў, каб напрапалу ўсё знішчаць. А чаго ж ён хацеў? Казаў у прыватнасці, што хлеб нам і самім спатрэбіцца. Калі гэта было? На другі дзень, як ты пайшоў з Верамеек. Як думаеш, ён тут, у раёне? Чаго не ведаю, таго не ведаю. Такім чынам трэба лічыць, што новы парадак у Верамейках ужо дзейнічае. І паліцэйскі ёсць? Ёсць. Браво Жаватоўскі. Шкада, што ў свой час да яго не дабраліся. Ты асцярожны з ім. Узброены ходзіць.
Я так само без винтовки не хожу. Значит, немцы тебе лаяли, что ты колгас распустил. А что яны думают? Як что? Ну, что яны хочуць ад калгаса? Хлеба. Ага, значит, немцы не збираются калгасы распускать. Здаецца, не. Абяцаюць сялянам індывідуальнае землекарыстанне, але з паступовым пераходам цераз абшчыну. А якая ім карысць тады марудзіць? У іх ёсць на гэта сваё тлумачэнне. Але ўсе іх тлумачэнні пустое. Проста ім патрэбны хлеб. Наш хлеб. Ну, а з калгаса яго лягчэй забіраць. Вось бач, немцы сваёй рахубы трымаюцца, а ты памагаеш ім. Я табе ўжо не адзін раз казаў. Не трэба ўсё зводзіць да аднаго. Пакінуць хлеб ці знішчыць. Думаеш, чырвоная армія сюды вернецца з хлебнымі абозамі, каб мужикоў накарміць? Ну что ты зазыба ўсё пра мужикоў? Ідзе вайна. І нам з табой зусім пра другое трэба думаць. Пра людзей таксама думаць трэба. Ну ты як знаеш, а я патураць не збіраюся. Ты, можа, думаеш, што я ўвесь гэты час па кустах аціраўся? Натка, вось, читай. Я гэта чытаў. То было ў газетах. А цяпер, бачиш, мандат. Мне адзін вялікі чалавек даў, калі накіроўваў сюды. І няма чаго выставляць сваю народніцкую палітыку. Ніякая яна не народніцкая, а самая нармальная. Але ты нарэшце павінен зразумець, што на вайне трэба ваяваць. Хіба ж я адмаўляю гэта, але мы з табой хутчэй у вайне, чым на вайне. Значыць, неабходна і тут распаліць яе. Тут так і написано. Трэба ствараць партызанскія атрады, конныя і пешыя, ствараць дыверсійныя групы для барацьбы з часцямі варожай арміі, для распальвання партызанскай вайны скрозь і ўсюды. Я ж табе казаў, я ведаю гэтую прамову. Яшчэ з тае пары, як была ў газетах і перадавалася па радыё. Сталін сам гаварыў. Але як ты збіраешся са сваёй конніцай харчавацца ў тыле? Можа, думаю, што табе і авёс для коней, і кашу грэцкую з самалётаў скінуць? А хоць бы і так. Наладзіш сувязь і даставіць усё, што трэба. Дзе яны цяпер, самалёты? Нешта я не бачу. Нямецкія лётаюць, а нашых не відаць. Знойдуцца, калі спатрэбіцца. Цябе паслухаць, дык усё лёгка робіцца. Быццам і праўда іх цяпер не відаць, таму што яны не патрэбныя. Не, брат. Усё не так проста, як здаецца, ды як хочацца. Да ўсяго трэба з галавой падыходзіць. Нам тут пачынаць партызанскую вайну, дык нам і думаць, як яе пачынаць і з чым. Вунь Шчорсава войска. Некалі таксама называлася партызанскім. Але я не помню, каб мы крычалі вось так: палі, знішчай. Зноў ты пра сваё. Я не пра сваё, а якраз пра тое, што і ты. Інтарэс у нас адзін. Ты вось мне паперку чытаў. А ў мяне ў кішэні нібыта для такога выпадку маецца другая. Хто ўбачыць падазроную асобу, асабліва парашутыстаў, асобных камандзіраў ці салдат, шпіёнаў або сабатажнікаў, савецкіх службоўцаў і гэтак далей, або ведае што-небудзь аб іх знаходжанні,
той павінен заявіць зараз жа бліжэйшай нямецкай або не нямецкай уладзе. Хто занядбае данясення або акажа варожым асобам якую-небудзь помач, прытулак, ежу ці іншае, будзе расстраляны. Зададзены, якія дапамогуць злавіць злачынцаў, што парушаюць бяспеку і парадак. Кожны можа атрымаць ад камісара акругі ўзнагароду ў 5000 рублёў. Што, і за мяне могуць даць 5000? Выходит, что могут. Читай далей. Прозвішчы тых, хто выдаць злачынцаў, могуць быць па іх жаданню захаваны ў сакрэце. На жыхароў населеных пунктаў ускладаецца адказнасць за бяспеку тэлеграфнай і тэлефоннай сувязі, дарог, у тым ліку і чыгунак, як і за ўсё іншае нямецкае абсталяванне. За невыкананне гэтых абавязкаў будуць карацца жыхары. Бачишь? Ты думаешь так, а чорт перайначвае. Што ты збіраешся рабіць заўтра? Здаецца, нічога. Хаця не, што я кажу? Чорт уже знайшоў работу. Які чорт? Комендант. Што, дайшло да таго, што комендант загадвае, а вас пад каленкамі трымціць? Не дужа, каб трамцела, а загад выконваць мусіш. І што ён такое загадаў? На дзяражні, в белай гліне, разбураны мост. Ці то нашы ўзарвалі, як адыходзілі, ці пасля хто разбурыў. Цяпер трэба адбудоўваць. Загадана запрэгчы ўсе падводы, якія ёсць у гаспадарцы, і накіраваць разам з мужикамі ў белую гліну. Якраз заўтра? Не ведаю. Але трэба чакаць, што брава Жыватоўскі пачне хутка выконваць камендантаў загад. Так. Чырвоная армія попаліла масты на рэках. А вы, патрыёты, збіраецеся па загаду нейкага каменданта адбудоўваць іх. Дык Што дык? Дык. Паставіць бы у соснячку насупраць моста, станкач з поўнымі лентамі, ды свінцом па вас, свінцом. а ты гэтак і зрабі. Да не па нас. Мы тут не пры чым, а па фашыстах. Па фашыстах свінцом сваім. Вось тады і мы разбяжымся хто куды, як ты іх пастраляеш. І не будзе каму загадваць ды прымушаць нас пад палкай, а то і пад страхам смерці. Думаеш, не зрабіў бы? Быў бы кулямёт. То не вельмі спужаўся б я. А калі няма кулямёта, то няма чаго і гаварыць, а тым больш папікаць. Словом, пакуль кулямёты толькі ў немцаў, то выбачайце. Ніхто не захоча добраахвотна стаць пад кулі. Мы ў ярамейках пераканаліся, як яны могуць настаўляць на людзей зброю. І ты, чырвоны ардынаносец, поедешь отбудовывать мост? Поеду. И справа не во мне. Я хоть зараз готовы смерть принять, але каб ад гэтага карысць была. Але кроў герояў Дзяніс Еўменавіч памагае спець ідэям! Хапіла уже крыві без маёй для ідэі. Кроў тут не паможа. Трэба зрабіць так, каб не мы немцаў баяліся, а яны нас. І не крывёй сваёй мы павінны запалохаць іх, а зброяй. Вось так я разумею справу. І хачу, каб ты нарэшце зразумеў гэта. А я ўсё-таки хачу, каб ты не ехаў у белую гліну. Табе трэба зусім у іншае месца. Куды гэта? У Машавую. Думаецца мне, што нашы пакінулі для падпольнай работы некага ў раёне.
Ну, не может быть, каго-небудзь з кіраўнікоў не было. Дарэчы, аб гэтым гаварыў і той чалавек, што накіраваў мяне сюды. Што за чалавек? Ну, якая розніца? Ну, чалавек і чалавек. Вышэй за нас з табой. Але чаму ехаць акурат у Машавую? Так мне думаецца. Справа ў тым, што у пачатку жніўня, незадоўга да акупацыі, мяне выклікалі якраз туды. Там райком збіраў камуністаў, якія мелі браню ад прызыву в армію. Ну, бо я згадзіўся для работы. А ты хацеў? Ну, работы цяпер на ўсіх хопіць. Урэшце, твоя справа, калі ехаць у Машавую. Заўтра ці на дзень-два пазней. Але каб доўга не цягнуў. Добра. Добра. Beweg dich. Komm mal her, du. Здорово. Здоров. Wo sind die Pferde? Pferde hierher. На чыгунцы узорвали нямецкі эшалон. Хто ўзарваў? Відаць, і вас туды пашлюць пуці расчышчаць. Нарэшце ў нас пачалося. З табой, Еўменавіч, хоча сустрэцца адзін чалавек. Я аб гэтым павінен быў сказаць яшчэ тады, у Бабінавічах, ды не паспеў. Так што вельмі не затрымлівайся там. Ага.
Вы же сами бачите, без узброєної ахови нам не обыссися. Винтовка вона не тільки вовков пахом отпужуває. Я навіть двуногих примушаю поводити себе як треба. Винтовка – це сила. А закинь ты, знаешь, следовательно, куды? Что толку с твоей этой бельгийской ломачиной, коли тебе самого с ученым собакам не знайти? Ай, ну, допустим, я проспав. А ти погляди на эту справу з другого боку. Ну, допустим, не один я. Поліцейський у вёсці, а некалькі. До речі, на всі Веромейки на 30 дворов положено ще по одним. Да на 2 поселки. Это ж целое войско отрымливается. Начальником немцы поставить Романова Гарахима. Роман давно казав нам, що його дружбак возьме у нас усю власть. Ды не, теперь уже не так. Яго вперше под Борисов земляк забирали. О, это земляк. Хе, як начальником стане усіх наших баб. А видать, шишка, земляк. С печива под Борисовым. Ты вже ж начальник спецшколи. Ладно, мужчины. Нема чого у слепоха про разбитые горшки пытаться. Ты, лепи, Антон, скажи, кого ты себе у напарники возьмешь? Мяне чи Силку? А, я с твоей килой. Гляди, как она у тебя не лопнула. Винтовку носивши. Дик, мяне ж от винтовки еще по мобилизации вызволили. И не от такой тяжкой, як твоя, а от легкой, от нашей, от Мосинской. А ты хочешь, чтоб я твою саму руки взял? Ну, ты не возьмешь, так другие возьмут. Ага. Ну, кто? Силка, наприклад. А что Силка? Як ты кажешь, хоть и не киловатты, а не думаю, каб ён своей бельгийкой одной рукой управился. Это правда. А ты за Силку не турбуйся. У него своя голова на плечах. А на контрвинтовки, коли бельгийская тяжкая, дадуть во русскую, легчайшую, альбо їхнюю немецкую, докладного бою. Не нашу трехлинейку, не свою. Немцы никому з наших у руки не дадут. Табе во и то не дали. Сунули бельгийку. Як ты казав, не надто порозкашує стрелок, коли у яго усяго 4 патроны. Во-во-во. Ага, до нашей трехлинейки. Ті до їхньої этой, с кривым затвором. Патроны легче достать. Кто украде, а кто и силой возьме. А потім пуляй, кольки тобі улезет. Тому вони вас і узброюють бельгійськими. От тобі, здається, ти при зброї. А стрелив раз другий, і все. А я так думаю, Антон. От ти і сам без вербовки у їх служиш. Але вони тобі не цілком довіряють. Тому і патронів мало дають. А патроны в них с толстыми срачками, бельгийскими, Юрий. Ну, А нічого. Гэтымі пастраляю яшчэ дадуть. Дадуть, то дадуть. Але ж по їх треба у Бабіновича збігати і попросить. Небось, яшчэ і під отчет дадуть. Хе-хе. Это что ж будет? Коли кожный почне так далеко по патроны бегать. Ты постой, почакай. Я зараз по патроны збегаю, а потом приду до тебе и застрелю. Який ж гэта дурак буде тебе чакать, каб ты пришел, яку и застрелю? Ты мне контур тут не разводь. Много ты знаешь. А тут и знать нема чего, и так усе ясно. Ну, урешті, тебе ніхто не примушає в поліцай йти. Я про другое кажу, що треба вміти обороняти своє. Гляди, во жито спалили, а завтра, глядишь, и вёску подпалять. Так ты скажи своему Адольфу, каб ён яшчэ полицейских прислал. На то на власть, каб людей оборонять. А то вунь, отдай дранице свою винтовку, нехай лётае вокол вёски. ты с бабой ложкой, ты того лежать будешь, а я бегаю вокруг вас стережи. Разумник знайшовся, як ти Ти того. чакай, Микита, чакай. Урешті не обов'язково всім у поліцію йти. Можна і самоохову наладити. Будете оховувати вёску без зброї, щоб чужий ніхто не прийшов. А то швендається аби хто. Може бути, такий молодцюга і копи підпалив. А що, спав, змерз, ну і захотів погреться. Ага. Мало ему было на одной копе погреться. Так он целое поле спалил.
Сынок! Мощей! Ходим, сынок. Поглядим, что там пожар натворил. Коли по нашей полосе походил, так мы хоть зерня награбил на копнищах, не все же она пошмягла. А батька где? Ой, мужчины еще на досвідку поехали в Белую глину. Мост на дираж не разбуранный. Ну так немцы загадали будовать новый. И наши веромейковцы нарад отрымали. А тут пожар. Мужчины не хотели ехать. Але этой животовщик крик поднял. Загад, кажа, загад. От самого этого Гуфельда распоряжение. И расстрелом погрожал от немцев. Ну, батька людей уговорил. Все, конечно, здивились, что он бог полицая взял. Але, однако, погодились. Что ж это выходит, Давыдовна, а? Мужики собрались и куда идти. Черт Ага. ведомо, куда Но. поехали. А нам что? Что нам робить, а? Не знаю. А что твой зазыба, где он, где? Так что зазыба, зазыба? Ну, кто для вас теперь зазыба? Такі ж, як і ўсе. Зазыба. Ходим Ну, так. идите, идите, ходим, бабы. Ходим, ходим. Не познаете, Денисович? Чему ж познал? А я думала, что не познаете. Ободва твоє? Моє. Растуть вот без батьковичи. По кольки ж им? Да малые ще. Самі бачите. Сама як живеш? Живу? Якое тепер життя? Самі розумієте. Было горко, дише погоршало. Замужем была? Была и не была. Мусь чужої не буду. Якое тепер замужжя? А як ви живете? Дик от вернувся додому. А я все бывало ваши верши читала. Які? А ты помните, что про дорогу? Так. Дороги одна свядуть. Одна на Белый камень, другая на Иркутск. Ага, были такие. Только я теперь вершів не пишу, Ганна. Даремно. Пригожі вірші були. Неяк цікаво робилося, що наш Веромейковський складає їх. Але, пробачте, мне туди. Пойду погляжу. Може, трохи снопов засталося. У гості тоді прийдете. Поставлю во гэтага зерня гарэлага на солод. Самогонки выгоню. Частовать буду. Ах ты, идол проклятый! Каб тебе земля не носила! Каб на твоей могиле трава не росла! Ах ты, прохвост проклятый! Каб ты своей матки не бачил! Каб ты сдох, собака ты несчастный! Ах ты, идол проклятый! Етить твою мать! Ах ты, сволочь! Ай, это ж трэба колькі добра загубили! Ай-ай-ай, ай! Ой, добра. І молодчить не треба. А што? Ганна і сапраўды цяпер адна жыве. Да качкім ёй жыць. Шо бы ты, сын, домов? Мне одной тут робить нема чаго. Будешь слухать эту клятьбу бабскую. Даремно я тебе взяла сюди, да нічого, пройшовся і добре, а тепер іди. Іди, я сама управлюся.
Такая, каб на табе гарэла, каб на табе смылела, каб на табе курэла волосся, каб на табе гарэла і трашчала, каб на табе гарэла і трашчала так, як гарэла і трашчала наша салома. Каб ты ўсё жыццё насіўся са сваім адным аднюткім, хворым зубам у роце, і каб ты ніколі за ўсё жыццё не знаходзіў сабе ад яго месца. Боже мой, Боже мой. Боже мой. Боже, Боже! Прокляття на ваші голови! Дядька Шубар, матка казала, каб вы снедали. У хаті на столе стоїть все. Нехто ў падубішча спаліў верамейкаўскія копы, так бабы нашы пабеглі сваё ратаваць. А вам у паддубішча не давали полосу? Не, гэта толькі мамонаўцам і кулюхаюцам дасталося тут. Ну вон, за нашымі лугамі. Ведаеш? Ведаю. Дык вось, а верамейкаўцам наразалі там, у падубішчы. Дык іхняе жыта нехто ўзяў ды спаліў. Значит, ваша не сгорела. Не. А верамейковская сгорела. Ага. Вот бачиш. Няхай яны толькі паспрабуюць наша спаліць. Ты тады з вінтоўкі вось так трах-бах. Вот что. Ты лосяня хочешь? Якое лосяня? Ну, звычайное. А якое яно? Тады побачиш. Ты толькі скажи, хочешь ці не? А яно не кусаецца? Да не. Значит, хочешь лосяня. Тады вот что. Ты тут гляди хату, а я пойду пошукаю лосяня. А то коли разом пойдем, маті насвариться на нас. Буде ад яе і табе, і мне. Домовились? А хлеб яно есть? Не ведаю. Повинна есть. Тады возьмите с собой хлеба. Хлебом и приманите. А на кого все ж лосяня подобно? На звичайне теля. А вы его сами бачили? Ось як тебе. Ну ладно, приводьте. Я тогда для его загончик на городе зроблю. Ну, гляди тут. Добрый день, дядька Парфен. Денисович, Олеж. а я гляджу, хтось іде. Быццам бы знаёмы чалавек і незнаёмы. А цяпер бачу. Так і праўда ты, Денисович, адкуль жа ты? Ды хадзіў, глядзеў, што нарабіў пажару пад дубішчы. І што ён там нарабіў? Многа бяды? Даволі. Зайди, Денисович. Хварэю, Денисович. Пастаяў тут надоечы.
под немецкими винтовками. Поглядел сапраўднай смерти ў вочы и быдта надломался. А скажи, Дионисович, ці варта человеку наогул жить? Атрымліваецца слабы человек. Як гэта? Ну, можа, я нешта не так сказал. Я вось пра што. Ці трэба чалавеку доўга на свеце жыць? Я не магу на гэта адказаць, дядька Парфён. Да і чаму раптам размова такая? З пажару ці што? Кажу, хварэю во. Так таксама думаю. Вот тебе убачу, рашыў спытацца. А пажар? Што пажар? Час такі. Гэта я, значыць, пад настрой трапіў. Лічы, што так. Все-таки, дядька Парфен, я не ведаю, что вам отказать. Але один мудрый философ, дарэчы, немец, сказал, что никто из нас не створаны для счастья, зато и все мы створаны для жыцця. Значит, мы повинны жить. Ну, а наконт того, долго жить ці не, это уже як кому на роду написано. А як прозвище таго? Фейербах. Не чуў. Значит, кажешь, немец? Так. Гляди ты. А теперь это Гитлер, так само немец. И, видать, разумным себя лічыць. Ну да ладно, чорт з ім, з Гітлером. Ты ўсё ж подумай, Денисович. Ці трэба чалавеку жыць, калі яму і філосафы ў шчасця адмаўляюць? Не, не адмаўляюць. Просто не кожнаму яно выпадае. Ну, а прычыны тут розныя здараюцца. Адзін хварэе, другі шалее. Трэцяму проста есці няма чаго. Ну, калі б яно толькі так было. Я вось пра што хачу дазнацца. Взять хоть бы мяне. Ну, што добрага ў маім жыцці, каб доўга жыць? Навошта маё жыццё? Колькі помню сябе, толькі араў вось етае поле. Зару, пасею, збяру, з'ядзім. Так ці ж варта варочаць, даварочаць зямлю толькі дзеля таго, каб жыць? Не, для жыцця чалавечага альбо які іншы сэнс ёсць, якога і твае разумныя філосафы не ведаюць. Альбо і праўда, што іх зусім няма. А можа і праўда, Денисович, што ўсё адно колькі чалавеку пражыць на свеце? 20 год ці ўсе 100? Калі б так было, як вы кажаце, то вядома. Розніцы ніякай. Але чалавек, ён же не толькі есть да арэ. Да не, я толькі к слову, што ён арэ да есть. Ён і тапаром робіць, і нітку сучкола вырабляе. Але ж памяркуй, Денисович. Ён же робіць гэта для сябе, каб жыць. Так што, як бачыш, не дуже вялікая мудрасць ва ўсім гэтым. Не, дядька Парфён. Якраз у гэтым вось каб жыць, бадай уся мудрасць закладзена. Мусіць, у гэтым сэнс нашага знаходжання на зямлі. Усё жыццё не думаў, навошта жыву. А тут раптам пачаў. А няўжо, дядька Парфён, у вашым жыцці не было нічога такого, што апраўдала б у вашых вачах яго сэнс? Я чаму кажу у вашых вачах? Дуже вялікую мерку да ўсяго бераце. Дык няўжо вы ў жыцці не зрабілі нічога, з чым шкада было прастацца, калі б сапраўды давялося памерці? Не помню. Можа, і зрабіў.
Може, з дачкой, з онуком зв'язана. Вось, бачите? Але зноў жа выходзіць. Правильно. Правильно. Чалавек дзеля таго і створаны, каб паўтарацца ў другіх. Нават у Евангеліі пра гэта так напісана. Праўду. Праўду кажу вам. Калі пшанічнае зерне, упаўшы на зямлю, памрэ, то прынясе багата плёну. Значыць, кажаш, ва ўсім ёсць сэнс і ў смерці, Ёсць. і ў вайне. Думаю, так. Таму што ў вайне звычайна змагаюцца дабро са злом. Много ж. Ох, і много ж падае гэтых зярнятак на зямлю. Але цікава выходзіць, кругом я вінаваты. Я стараюся даказаць табе сваё, а ты мне, Дзянісавіч, усё наадварот. Ну чаму вінаваты? Ведаеш, Дзянісавіч, усялякае лезе ў галаву. Нават дзіўна. Можа, і праўда скора памру. І што б, здаецца, прасцей. Аднак не мог адзін растлумачыць сабе, што гэта такое етае дабро. Быццам і сам ні ад кога не бачыў етага дабра і нікому не рабіў. Можа, і праўда, Дзянісавіч, што ўсё адно, колькі чалавеку на свеце пражыць. 20 год ці ўсе 100. Ну, добра, Дзянісавіч. Я ўсё пра сваё, да пра сваё. А ты як? У жыцці ёсць рэчы, пра якія не заўсёды хочацца ўспамінаць. Мой бацька навогул кажа, што цяпер размовы пра ўсё, што са мной адбылося, нічога акрамя шкоды прынесці не могуць. Так што... Твой бацька рэдкі чалавек. Ты думаеш, ён радзіць табе маўчаць, клапоціцца толькі пра цябе ці пра сябе? Не. У гэтым усім трэба другога сэнсу шукаць. От каб кожнай вёсцы ў галаву такога чалавека. А тады кожнаму раёну, а пасля в обласці, ну, і так далей. Ось тады б сапраўды на зямлі царства свабоды настала. Тады б не страшна было б ні стыхійнага бедства, таго голаду, як у газетах пішуць, ні ворагаў народу. Мы толькі і пажылі тыя гады, што за тваім бацькам. Словом, я хачу сказаць, нават пры такой добрай уласці, як савецкая, не ўсюды аднолькава можна жыць. О, яшчэ пра што хачу ў цябе спытаць. Ці не ведаеш? Ну, а раптам ведаю. То так скажи. Дуже хочется ведать. Так скажи, кто на этой земле, где мы теперь живем, до нас жил? Який народ? И коли это было? Мне неяк один наставник рассказывал, нібито тут до нас некие радимичи жили по той и по этой бог бесіді. Може, чув, коли, як говорить, радимець тебе возьми. Ну так вось. Хто тут жив?
до нас расскажи. Ну, як вам сказать? Тут сапраўды некалі жылі радзімічы. Прыйшлі са старажытных суседніх земляў са сваім правадаром радзімам, пасяліліся паміж Дняпром і Дзясной. Гэта канкрэтна якраз на берагах нашых рэк Сажа і яго прытокаў Бесіді і Іпуці. Вось. А ў радзіма яшчэ брат быў Вятка. Адсюль і вяцічы пайшлі. Разам з Олегам хадзілі на Царгратар за Чорнае мора. Відаць, флот немалы мелі, ды ваяўнічыя былі, таму што часта адмаўляліся плаціць даніну нават Кіеву. А чаму слова «радзімец» стала гэткім, што ім цяпер палохаюць, я дакладна не ведаю. Можа, таму што яны нявест сабе выкрадалі ў другіх плямёнаў. Маладзенькіх дзяўчат, часам яшчэ падлеткаў зусім, якія потым вырасталі ў іхніх дамах у прыгажунь. Значыць, то былі нашы продкі? Не, да іх тут таксама людзі жылі. Вунь па той, як вядома, бок Бесіді, у Клевічах, напрыклад. Археолагі раскопкі вялі, мясцовыя курганы вывучалі, дык знайшлі стаянку старажытных людзей, якія жылі тут ажно каля 100 000 гадоў да нас. Так можа, і ў нашым курганні можна раскапаць такую стаянку? Можа і можна. Ну, а куды ж яны потым радзімічы тыя падзеліся? Нікуды. Просто змяшаліся з другімі плямёнамі. Крывічамі, вяцічамі, северанамі. А, значыць, яны ўсё-таки засталіся тут, а? Бадай што так. Ну, а потым? Потым што было? Потым былі княствы. Спярша Мсціслаўскае, потым Літоўскае. Чулі, мабыць? Вялікае княства літоўскае. Потым нашы землі разам з літоўскім княствам падпалі пад польскую карону, але заўсёды называліся рускімі. Нават пры Рэчы Паспалітай так і пісалася «рускія землі». Ну, а калі Вашчыла бунтаваў? І цяпер яшчэ крычаўскіх баб вашчылкамі завуць. І калі нават здараецца, хто з нашых бярэ дзеўку адтуль, яе вашчылкай за вочы дражніць. Вашчыла бунтаваў пры паляках. Якраз хутка 200 гадоў таму паўстанню будзе. Пра это яшчэ і цяпер розныя гісторыі расказваюць. Асабліва ў Мураным Боры. Вашчылы ж адтуль родам. Выходзіць, беспакойная наша надбесецкая зямля была, Дзянісавіч. Не давалася? Выходзіць так, дядька Парфён. Бо бачыш, ну, а цяпер хадзі ў мой сад. Я цябе яблыкамі пачастую. Ну і пра тое сёе распытаць хачу. Ага. Хадзім. Дядька Зазыба, Что? Парфен Ляшков помер. Что? Помер. Як помер?
Што ж гэта вы так позна? Так пакуль тое да сёе дошкі паўдня шукалі. Шалёвка, здаецца, у кожнага ёсць. А дошак на дамавін няма. У мяне будзелі за хлявом. Да адкуль мы ведалі, што яны ў цябе там ляжаць? У мяне і то не знайшлося, хаця я лічуся пільшчыкам. Ды і Парфён во. Што з ім здарылася? Казала, Кулін захварэў. Ды і я чуў, гаварыў нехта. Да ты спытай сам, Масей з ім быў, калі ён паміраў. Так нічога і Масей не ведае. Смерть прыйшла, вось і памёр. Ну что у вас тут? Несите это в хату, века я сам дораблю. А крыш? Цяпер паспеем, калі мужики прыехалі. Подарочек мой, а ты ж я думала, а ты ж я ждала такой великой беды. А прощайте, бабочка, Парфяночка, вы, а подивися, скотиночка, А что ж ты лежишь? Останься ты! Божечки мой! Ай, Парфяночко, а сварок мой, а чому ж так